Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё. Гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў знаёмяць вас з мудрасцю твітарскіх. Ну што, Паша, апошні выпуск у гэтым годзе. Ну і, канешне ж, сёння ухіл у каляды, у святы, у навагодні настрой. Ну, як і цуды, таксама яны ёсць. Я б сказаў, што ухіл у нас сёння у навагоднія срачы. Это твітер, сябры, тут без гэтага ніяк. Але пачынаем звычайна з, такога твіта, які нешта пра нас нам самім расказвае, нейкая філасофскага уступнага. І вось карыстальнік Артём і нейкая колькасць лічбаў, якія калішы, я не ведаю, што азначаюць. Год нараджэння. Да не, тут 3, 8, 7, 8, 6, 2, 3, 9, 1, не ведаю. Можа, тэлефон Артёма, не ведаю, карацей. Ён статыстыку падганяе нам пра тое, як беларусы карыстаюцца апсторам. Так, тыя беларусы, у каго iPhone, да, іх у прынцыпе так даволі шмат, як я разумею. Добры телефон, таму што. Нармальны. Але што, Samsung дрэнны телефон? Я не ведаю, ніколі не карыстаўся. Huawei, Xiaomi. Я, акрамя айфона, ніколі ніякім телефонам не карыстаўся. Перад смартфонам быў Sony Ericsson. Карацей, беларусы, якія карыстаюцца айфонамі, падкінулі нам такую статыстыку. Рэйтынг мабільнай праграмы беларускай чыгункі у App Store 2,1 з 5. Гэта, кепскі, скажем так, мала. Да? Ну, зрэшты, любая чыгуначная праграма у той жа Польшчы ці ў Нямецчыне будзе мець падобны ж рэйтынг. Бок, у прынцыпе, проста задаволеных чыгуначнай праграмай мала. Так. Толькі супрацоўнікі чыгункі, якім кажуць, стаў 5, іначай не заплацім заробак. У топ-100 прылад 10 VPN-сервісаў. То бок нармальна, нашы людзі, яны абароненыя, качаюць VPN. Чыталі артыкулы на Еўрарадыё, як пампаваць VPN. Да просто ўжо 25-й год, хутка выбары, а выбары гэта, як мы памятаем, адключэнне інтэрнета, і без VPN ты будзеш 3 дні сидзець такі, не магу скарыстацца прыладай беларускай чыгункі, не магу скарыстацца тым гэтым. Адзін VPN стабільна ў топ-3 iOS прыкладанняў у краіне. То бок прям норм. TikTok таксама стабільна ў топ-3. Я так разумею, што трэцяе прыкладанне мабільная праграма ў топ-3 бывае розная там, да? Розная бывае. Вось Candy Crush. Далей глядзі, прылада FSZN, я нават не ведаў, што ёсць. FSZN ёсць прылада. У рэйтынгу ніжэй, чым расійскія дзяржпаслугі. І тут у мяне клішыра закрадаецца крыху сумнеў наконт VPN. Таму што расіяне все пагалоўна качаюць VPN, каб глядзець YouTube, хадзіць у Instagram і гэтак далее. Я думаю, што яны рэгіструюцца на беларускіх нумарах, як з Беларусі, карыстальнікі, і далей карыстаюцца без абмежавання. Там ведаеш, іх App Store яшчэ там шмат чаго блакуе, таму што Роскомнадзор бдзіць. Вось, але бачыце, тут вот як у Твітары напісана 1/2, то бок гэта 2 твіты, просто один все не влезла. Там ёсць працяг. Працяг такі, глядзі. Google браузер істотна папулярнейшы за Яндекс. Это добра, мне здаецца. То бок, калі людзі думаюць, што Опера, яна заўжды займала так 5% убудаваным VPN. Сабры, не лепш пра гэта забывацца. Google і Яндекс мапы ідуць нага ў нагу. То бок нага ў нагу. Такі брэжнеўскі анекдот мы згадалі, але ўжо шмат лідараў вакол нас дзяржаў у брэжнеўскім узросце. Думаю, хутка пачуем і не такое. Брэжневапад. Пуцін недавно увогуле там некалькі секунд не мог вымавіць слова «вырастают» на этой сваёй прамовіне. Абсолютно. А вось Яндекс.Музыка істотна папулярнейшая за Spotify. Вось на гэта табе пофіг?
Мне як каму, як карыстальніку ці як музыку? Карыстальніку чаго? Яндекс музыкі ці Spotify, Алексей? Я не карыстаюся Яндекс музыкай, але вось таксама есть класная дыскусія. Калі ты музыка, напрыклад, які-небудзь беларускі, які эміграваў, там той же Лявон Вольскі, Навібэнд і гэтак далей, ці варта ім свае новыя песні заліваць на Яндекс музыку? А яны там нейкую капейчыну атрымліваюць? Нейкую капейчыну, можа быць, і атрымліваюць, але улічваючы такія лічбы карыстання Яндекс музыкі і нейкія, калі яны нейкія мэты перад сабой ставяць, то ўсё ж такі, напэўна, варта. Безумоўна, варта. І у мяне тут паказчык такі. Калі ўжо наша Ніва стварыла кучу сервісаў на рускай мове, наша Ніва, аплот беларушчыны. На ВК-відэа, можа быць, яшчэ. Не ведаю наконт ВК-відэа нічога, але вот ты згадаў ВК-відэа. Аднакласнікі больш папулярныя, чым чат GPT. Ну, я думаю, что это инерция. Уже вот это люди, якія все ў 2000-е паўсталёвалі аднакласнікі, яны там і застаюцца. Чат GPT пакуль яшчэ не. Усе стрімінгавыя платформы расійскія, то бок Netflix, Apple TV, вот это вот все. Кинопоиск. Это все не туда, да, а вот ОККО, Кинопоиск, Иви, нешта там такое, Иви, да? Киви, окей. Вось. Ну, то бок, з аднаго боку Google браузер перамагае, з іншага боку у культурнай сферы, кіно, музыка. Мы працягваем пад гэтым парасонам расійскай імперскай культуры і з гэтай расійскай імперскай залежнасцю заставацца. Добра, дзякуй вялікі Артёму, што ён распавёў нам гэта ўсё пра беларусаў. Высновы. Працягваем несці нашу беларушчыну, беларускую мову у сэрцы. І на Ютубе. І пачынаем. Ну, дарэчы, вось я падумаў, да, у святле гэтых вось усіх навінаў пра тое, што вот рускія сервісы папулярныя, стрімінгавыя, Яндекс музыка, а вот нам з табой, Алексей. Што нам з табой? Ці не варта нам з табой перайсці на расійскую мову? Навошта? Каб нас больш глядзелі, больш гледачоў, вось будзем даносіць свае думкі. Гледачоў слухаць нашу, ну не ведаю, як у цябе, але у мяне даволі такая крываватенькая расійская мова. На Яндекс музыцы то вот больш людзей, там на Spotify менш, да, эти вот стриминговые платформы все расійскія выкарыстоўваюць. Мы пра каштоўнасці больш. Ну то бок з аднаго боку каштоўнасці, з іншага боку гледачы. Ну, конечно. Да, і у нас все ж таки каштоўнасці перамагаюць. Мы наадварот гэтым нашим гледачам іх далучаем да вось этой беларускай мовы, беларускай прасторы і беларушчыны. Крывавасценька ты сказал, конечно, я згадаў, што звычайна адбываецца, калі Зміцер Лукашук, наш вядоўца, рады пераходзіць на рускую мову вымушана, таму што там суразмоўцаў яго там я не понимаю по-беларусски. Я понимаю, но, может быть, все не пойму, поэтому, пожалуйста, говорите по-русски со мной. Ну, это такие... акцент такі у яго жорсткі, карацей. Вось. Мне швачвай бэндзе па-польску. Ну, і думаю, што ён нават па-польску, мне здаецца, мог бы размаўляць без такога акцента, як ён размаўляе па-руску. І гэта беларускі акцент. Гэта ўжо... Кароч, пацаны, дзяўчонкі. Вот тут, разумееш, ужо сківіца так вырасла, што ўжо все, ўжо па-руску ты не можаш. Это так, такім напружанні, як у бальшыні беларусу, это сківіца. Але вось Александр Чарнуха спрачаецца з намі, ён такое меркаванне выказвае. Беларуская ці расійская мова толькі ўскосна ўплываюць на колькасць праглядаў на Ютубе у Беларусі. Што галоўнае, гэта цікавы контент. Калі контент цікавы, то ён будзе папулярны і па-беларуску, і па-расейску. Таму абірайце расійскую мову контенту толькі ў тым выпадку, калі не ўпэўненыя ў якасці прадукту. Гэта, конечно, просто удар пад дых у канцы. Парушыў тэму ён, конечно, такой. Я скажу больш. Мне здаецца, неважна, які контент робіш, калі ён добра і выдатна прамуецца, то на беларускай ён, на расійскай, добры ён, якасны, неякасны. Калі ў яго вбухана такая прамоцыя, і будуць прагляды. Давай прамоцыю адкладзім на другі слой, пласт гэтай размовы, але вось пачынае Чарнуха з таго, што
калі у вас класны контент, неважна беларускамоўны ён ці расійскамоўны. А далей ён такі, там абірайце расійскую мову толькі ў тым выпадку, калі не ўпэўнены ў якасці прадукту. І я такі думаю, і якая ж колькасць людзей цікава абрала расійскую мову для свайго контенту? Не ўпэўненая. Чыста праз тое, што яны не ўпэўненыя. Вот, то бок, гэтая частка расійскамоўных прадуктаў, я такі не ўпэўнены. Пэўная частка з яе, да, это ад неўпэўненых людзей. Ну, а пра што ты кажаш пра прамоцыю, да? То бок, влей $100 у ролик на любой мове і атрымаеш прагляды. 1600. 1600. Адкуль ты ўзяў гэтую лічбу, Алексей? Ладно. Нешта недавно убачыў яе. Убачыў яе ў публічнай прасторы, верагодна, да? То бок, нехта ўлівае у свае ролікі $1000. Цікава, вытворчасць гэтых ролікаў увогуле столькі ўкладзена, колькі ўкладзена у... Мяркую, што не. У прамоцыю. Мяркую, што не. Ну, ўкладзена, вытворчасць таксама каштуе, і гэта немалыя грошы, але улічваючы, колькі ўкладзена рукамі, я думаю, што на некаторых пазіцыях было вырашана зэканоміць. Алексей, мне здаецца, што ты нешта ведаеш, пра што не кажаш. А гэта будзе мой сакрэт. Калі вы, шаноўныя слухачы і гледачы, здагадваецеся, пра што кажа нам Алексей, то, я думаю, можна напісаць пра гэта ў каментарах. А калі вы ў Беларусі, то не пішыце. Не пішыце, да? А то у Беларусі нават глядзець забаронена тое, пра што мы вам... на што Алексей вам намякае. Коўдрачку апранаеце на экран свайго ноутбука ці тэлевізора і так вось. Глядзіце, каб праз вакно вас не заўважылі. Слухай, ну вось цікава, што самі сабой мы выехалі на забароны у Беларусі. Вось пра відэа, але уласна калядная забарона, мне здаецца, не першы, уже другі ці трэці год спрабуюць забараніць усё, што звязана з Санта-Клаусам. І не толькі з Санта-Клаусам, яны ж спрабуюць забараніць і Дзень Святого Валянціна, і Хэллоуін, і іншыя заходнія ўплывы. Рацыю. Вось Максім Бай згадвае яшчэ сярод забароненых песні типа Jingle Bells, да, то бок ужо, ну, типа Jingle Bells у нас забаронены. Что за это за Jingle Bells? Ладно, я разумею кампанию супроть Санта-Клауса. Ён бела-чырвона-белый. Его, але Jingle Bells за что? Ну, серьезно. Яна таксама. Да, значится, не кажучы уже про тое, што Санта-Клаус гэта увогуле святы Мікалай, вельмі такі шаноўны хрысціянскі святы. Як бы хто вы такі дырэктар, кіраўніцтва горада, да, вон некае кіраўніцтва горада адмяняе, хрысціянскага святога. Дажыліся просто. Ну, дажыліся. Я не вельмі здзіўлены гэтай навіне. Вось, але далей што? Используем наши известные песни и наших сказочных персонажей. Например. Акцент на белорусские традиции. Вось такие «И шла коляда у пяротраства». Ой, боюсь, что не. И боюсь, что... А святый вечер. Пагаджуся вось з тутэйшым, які піша: калі пачуюць нейкія беларускія калядныя песні, то і іх забароняць, бо першапачаткова мелі на ўвазе отечественныя. А чаму вось іх забароняць? Савецкія, это зразумела, што яны мільно. А чаму вось калі яны пачуюць калядныя беларускія песні, іх забароняць? Там што, спяваецца пра экстрэмізм? Пра змагароў? Ну, карацей, пра смерць некаторых людзей? Я думаю, я пагаджуся, таму што, безумоўна, у галавах гэтых людзей, якія забараняюць Санта-Клауса, іншая, да? Не Санта-Клаус, а Дед Мороз, калі ласка, Деда Мороза. Вот шануйце там, нехай прыходзіць да дзетак вашых. І вось, разумееш, калі ў іх адкрыецца гэты партал у невядомае, што есть Зюзя, што есть беларускія калядкі, вось каза, да, вось гэта ўсё, да, яны такія, не это мелі на ўвазе, да, вы, калі ласка, на маленькую, хотя это ж беларуская песня. Маленькой ёлочки холодно зимой. Ну, в сэнсе, беларускі аўтар напісаў яе. А страшную, я шчырыш скажу, Шчодрык
Это украинская песня. Щедрик. Это все, это вообще заканцелить, да? Ось, карацей, я ж кажу, калі гэтыя людзі, якія просто забараняюць Санта-Клауса, хочуць Деда Мороза, але пишут, давайте Дед Мороз будет не ў чырвоным кажуху, а ў блакітным. Тым часам Дед Мороз. Так. Чай с малиновым вареньем, пишет нам. Белорусский Дед Мороз открыл резиденцию на линии Сталина. Ездит на танке и носит погоны. То бок вось пра гэтыя традыцыі яны гаварылі, мелі на ўвазе менавіта іх. Вот такі вот Дед Мороз, Дед Мороз. Им патрэбны, да? Вось пул шестого пишет нам, а звание у товарища Мороза какое? Ну, відавочна, што генерал. Трэба паглядзець. Генерал Мороз. Прапоршчык. Генерал Мороз яшчэ ў вайну 812 года праявіў сабе. Але слухай, пачакай, адкрыў рэзідэнцыю на лініі Сталіна, то значыць, што ў Белавежскай пушчы ён яе, значыць, прадаў? Слухай, там ёсць адзін чалавек, у якога 18 рэзідэнцый ці 19, таксама дзед, дарэчы. О, мечет на... Можа быць, Дед Мороз таксама можа, ну, хаця б дзве мець рэзідэнцыі. Таму і бліжэй да зброі. Бачу, ужо на танку. А уяві, Дед Мороз на танку едзе ў Менск штурмаваць сталіцу. Ё-маё, ты не... закрыюць пасля такого рэзідэнцыю. А парады Деда Мороза Деда Мороза на лінію не будуць праводзіцца, а то іх там же збіраюцца. Деда Мороза, збіраюцца іх же некая. Гэта пакуль яны не на танках і без зброі, але наступны год пакажам. Далей. Готов залезть в трубу штаб-квартиры НАТО. Вось гэты вось Дед Мороз піша нам Dark on Off. Ну что, сапраўды шпіён? Шпіён. Ён можа замаскіравацца пад Санта-Клауса. Можа. І яго закінуць не на танку, а на сапраўдным самалёце ці дронам. Да, і будзе там шпіёніць. Можа быць і на санях з оленями. Ну і фіналізуем тэму твітам ад Васіліска. Делают они, а стыдно мне. Ну да, неяк ад гэта Деда Мороза на танку. Мы з гэтага можам пасмяяцца насамрэч. Свята міра, спакою. І тут у нас Дед Мороз на танку. Не менш важнае пытанне, Алексей, вось мы з табой святочны калядны выпуск з 25 снежня звязваем. Вось ён у нас перад Новым годом атрымаўся. Да, вось Анна Ефременко пытается. А все белорусы, переехавшие в Польшу, внезапно стали католиками. Половина ленты в рождественских столах и подарках. Анна Ефременко? А что это вы святкуете, сябры? Вы что, не ведаеце, што калі ты пераязджаеш у Польшчу, ты мусіш прысягаць на вернасць святого касцёла каталіцкага, Санта-Клаусу і святому Мікалаю, на вернасць Санта-Клаусу, да, прысягаеш. Вам і адказ на гэтае пытанне. Дарэчы, у Польшы ёсць яшчэ такая з'ява Мікалайка. Мікалайкі, то яны пачатку Мікалайка. А Мікалайка гэта Санта-Клаус, але ў жаночым абліччы, да. І яна таксама можа насіць чырвонае футра, дарэчы. Я паглядзеў фільм «Лісты до М». Так, я паглядзеў фільм «Лісты до М». Іх польскія ёлкі, калі гэтае параўнанне будзе да месца, дарэчы, для нашых гледачоў. Вось. Так, ці ўсе беларусы па пераездзе ў Польшу зрабіліся каталікамі? Вось такое пытанне нам задае Ганна. Ну, давай, от ВИПов отказы, давай. От ВИПов? Антон Матолько. А что ты будешь делать, когда ничего не работает с обеда 24 по утро 27 декабря? Так, в принципе, ну, нормально. Як бы это сказать, калі крамы не працуюць, я стану і католікам, і мусульманінам, і іудаістам. Галоўнае, каб было што набыць у краме. Антон, ну что это за наратыў нейкі? Ты думаешь, што ён з наездам? Я не думаю, што гэта наезд. Не, наадварот. Ён, типа, ну, а што рабіць? Типа, няма выйсця? Безвыходная сітуацыя? Безвыходная, наадварот. Выходная ситуация. Крамы не працуюць у выходны дзень. Ну, все, сядзі і набівай пуза. Сядзі і сасі лапу. Набівай пуза гэтымі пирожками з грибами. Пирожками з грибами? Ты думаешь, я думал, что-нибудь зараз скажешь
чым-небудзь таким праваслаўным, што у нас праваслаўнае ёсць такое. Следзік подперынка? Это селедка под пежинком, да, под шубой, под перынкой. Ну, так нормально. Перынкой, неплохо. Артем Шайбман. Отмечаем именно так, не будучи не то что католиками, но даже христианами и верующими. Тупо влияние среды. То бок, ну, трапіў у каталіцкі асяродак. Ну, адзначаеш разам з усімі. Ханука тут таксама адзначаецца. Вось, ну, я, конечно, не здзіўлены, што Артём Шайбман не каталік, не праваслаўны, увогуле не верыць, не хрысціянін. Вось, але факт, да, то бок трапіў паўсюль Джингл Беллс, аганёчкі, вот это все. Ну и адразу адчуванне свята. Да, рука сама собой тягнется да елки, як бы, да, вот, взять, поставить и так далее. Ставили вы елку, Алексей? Ставили. А вы, слухачы, гледачы, ставили елку сегодня? Расскажите нам про свои елочки. Нават сосну. Наколькі яны у вас традыцыйныя, тому что вось мы ставили и зразумелі, что у нас цацак амаль нема. Як бы елка ёсць, стаіць зелёненька, классненька. Не перадалі вам з Беларусі? Ну вот, беларусцы. Слухай, ну цацкі складана перадаваць, яны ж крохкія. Ну, трэба запаковваць у вату. Ну, каб была амартызацыя. Здравствуй, Дядушка Мороз, борода из ваты. Тут я адразу згадаў. Вось такія патрэбныя там у беларускіх школах дырэктарам школ Дзеда Морозы. Speak Like Беларус піша: дарэчы, трэба пакапацца ў архівах, бо нешта мне здаецца, што менавіта святкаваць 7-1 была навязаная нам маскалямі. 7 студзеня дата гэтая. Ну, гэта прапушчаная тут, конечно. Юліянскі календар. То бок не зусім, в прынцыпе, маскалямі. Ну, маскалямі? Чаму не? Ну, таму што яны ж маскалі. Яны валілі па юліянскім календары яшчэ там до 1918, да? Вось, і вся Еўропа святкавала ўжо 25-го здаўна, некалькі стагоддзяў, да, з перахода на грыгарыянскі календар. Это па новым. А мы вот адламіліся і ў расійскай імперыі вымушаны былі. Да? Перайшлі на новы. Ну, так що факт, у прынцыпе, не зусім так, як гэта апісана ў твіце, щоб нехта прыйшоў і навязаў, але просто, що гістарычна склалася, да? Ну, просто ведаеш, ёсць жа свята стары Новы год, так званае. І атрымліваецца, што раство расійскае, праваслаўнае, яно перад гэтым старым Новым годам. Старое раство. Хотите святкуйте старое, хотите новое. Что Новый год? Нет, это по старым стилі, по новым стилі, да. Працягнем тэму, але крыху з іншага ракурса. Радзі возьмітрок піша нам такое. А ў гэтым годзе ўжо перасталі канцэліць беларускіх эмігрантаў за святкаванне калядаў у снежні. Ну, у мінулым яшчэ было, памятаю, ну вось Ганна со сваім, значится, атрымліваецца абурэннем. Але яна, бачиш, яна не канцела. Вы зря на меня накинулись, пишет она. Разумеется, что в таких твитах человек больше говорит о себе, чем о других. То бок это ёй вельмі хацелася ўжо нарэшце пасвяткаваць 25-го, да? Як нармальные люди. Як все навокал. Але вот не отрымалось. Я внутри завидую тем, кто перестроился и не чувствует себя чужим с этой всей праздничной круговертью 25-го. Я пока не могу. И ощущаю тотальную изоляцию. Ведаеш, чытаў я недавно один артыкул у адным беларускім пабліку. Яны таксама задавалі гэтае пытанне беларусам, якія пераехалі. Як вы ўжо святкуеце святы? Ці змянілася ваше нейкае стаўленне да іх? Ну і большасць сапраўды пачалі святкаваць каляды, раство 25 числа, рабіць куццю постную, значыць, і гэтак далей. І Новы год ужо кажуць, мы святкуем менш. Чипсики і все. І піва. Мне тут, ведаеш, падабаецца некалькі рэплаяў. Па-першае, вось Кілька Грозная пишет: ничего, на жирный четверг все припомнят. И вот спочатку думаю, что за жирный четверг? Тлусты чварты. Тлусты чацвер, сябры. Ну вот, ось як... Апошні дзень перад великодным постом. Як по-беларуску гучыць, ну, спокойно, гармонично, Тлусты да. Тлусты четверг. Як жирный четверг.
Не трэба нам. Вельмі шмат селёдкі съел. Не трэба нам такое, але вось які падыход мне падабаецца. Гневлівая капібара піша: каляды, справа добрая. Можна і 2 разы запар адсвяткаваць. І ў снежні, і ў студзені. Ну а чаму не? У нас што, святаў зашмат нейкіх добрых нагодаў? Нагодаў зашмат для конечно, святкавання. крыху дзіўна, што Езус Хрыстас наш, ён чамусьці нараджаецца 2 разы, як бы 1 раз, ну але это ж цуды, як бы все. Па-другое, у беларусаў, як мы памятаем, всяго па 2, як бы там доўгая гісторыя традыцый. А ведаеш, а для тых, хто не хоча як бы святкаваць па польскім варыянце, па расійскім варыянце, трэба паміж абраць дарожку і святкаваць Новы год. Якраз пра гэта піша экс-джипсінкоў. Звычайны беларус усё жыццё адзначаў і 25, і 31, і 7. Ну, тут не згадана, але і стары Новы год, і Вялікдзень, і 1 траўня. Без прывязкі Я скажу так. канфесіі ці Усё блытаецца у Мінску: хлеб і маца, і вялікі кастрычнік, і радавніца. Гэта наша жыццё, сябры. Ну, ад абмеркавання святаў да абмеркавання каляднага стола. Окей, выдатна. Ад святаў да страваў. Бо няма святаў без страў. Як же ж без гэтага? Ну. Піша нам Шеймлес. Напішыце ваши улюбёныя навагоднія /калядныя стравы. Я пачну. Шпроты. Слухай, я скажу так, что это за страва такая? То, что ты можешь просто набыть у краме, любы іншы дзень, у закансерваваным выглядзе, гэта не страва. Гэта калі ты са шпротаў зробіш буцікі якія-небудзь. Ну, бутик. Ну, гэта ўжо будзе страва. Шпроты з гурочкам, з цытрынкай, з апошні раз, дарэчы, шпроты з ківі вось мы рабілі. Уяві сабе. А этот батончик так подсмаживали? Подсмаживали, да, батончик подсмаживаешь, намазываешь, вось киви, шпроты, удар по подстравниковой да. А тут все святы, это удар по всім арганізме, ад самага верху до самага низу. Ну давай, якія ж калядныя стравы згадалі беларусы ў твиттары? Картопля з мясом по-французску піша нам укаханы в Макдональдс. А што здарылася? Чаму не бургер дрвала? Калядны Макдональдс нейкі ёсць увогуле? Я не ведаю. Ну, вось толькі ў гэты фестывальны сезон у польскім Макдональдсе ёсць спецыяльны адмысловы, як называецца, бургер дрвала, ці па-беларуску бургер дрывасека. Бо реально калядны. Сек елачку, так. І па дарозе, там ён там сырам спецыяльным ёсць з куркамі, гэта з лісічкамі. Ну, але выбор картопля з мясом по-французску. Это я думаю, з мясом по-французску ці картопля по-французску. Бо калі картопля по-французску, то все вытлумачальна. Френч фрайс, Макдональдс, дайце вялікую, калі ласка, і 2 гамбургера. Далей глядзім. Таксама калядная страва ці не, піша нам Кацярына Луцевіч, але вельмі люблю венжаны ласось. Як асобна, так на бутерброд. Ну, я скажу все ж таки, што венжаны ласось таксама ён неяк весь год прадаецца ў крамах. Не ведаю, як там у Беларусі, а ў Польшы атрымліваецца, што ва універсаме цэнтральны кожны дзень каляды. Кожны дзень каляды. Там можна было, да, бутербродик з венжаным ласосем. Алексей, ты згадаў, зараз я залью слінай стол і не змагу працягваць гэтую праграму. Ну, мы ж тут пачалі гэтую... Да, ну і вось, буцікі з чырвонай ікрой. Буцікі з чырвонай ікрой. Пінскі кошык. Ну вот я думаю, что гэта, конечно, уже крыху ассоциируется с таким советским Новым годом, да? Потому что, ну, бачыш, вось ситуация ў чым? І не толькі гэта звязана, што у саўку быў дэфіцыт, але я вось па сабе назіраю. Раней, калі ты там мала зарабляў ці жыў там з бацькамі і яны адказвалі за гэта ўсё, ты сабе там не мог дазволіць нейкіх рэчаў на кожны дзень і толькі на святы купляў нейкую там рыбу ці там штосьці яшчэ. А калі ты стаў нармальна зарабляць і стаў дазваляць сабе трошкі больш, і тую ж рыбу, ікру можна есці. Я скажу табе шчыра, што я ікру кожны дзень не ем. Не, ну ікру ясна, што кожны дзень, но ты можаш яе купляць не толькі ў Новы год, правда?
Ну, можа быць, і не толькі, але не кожны дзень. Все ж таки у нас на Еўрарадыё тут, ведаеш... Да? Пора. Ладно, карціну, некія калядныя стравы. Да, трэба нешта, ведаеш, выдумляць ужо на святы з таго, што ты не еш, ну, не можаш сабе дазволіць на працягу года. Каб гэта было свята. Так. Каб быў святочны стол, а не звычайны стол. Ну, я могу, ведаю. да прыкладу, вот зрабіць, здрадзіць рэцэпт. Вельмі цікавы з радзівілаўскай кухні. Угу. Называется страва валаван з індычкай. Валаван. Валаван. Обалдеть. Это такая вось тарталетка на основе слоёнага теста. Туды, значыць, вареная індычка под соусом бешамель. Все это запекается яшчэ, і зверху адварная крэветачка вось кладецца. Это вось, такое радзівілы, да? Это такое радзівілы кожны дзень. Кожны дзень. На святы ели. На святы, кожны святочны дзень. Ну ладно. У мяне нашмат больш просты рэцэпт. Реально мы не гатуем вось гэты салат з мазікам. Ён по класіцы так называется. Да? Мы яго не гатуем. Мясны салат у нас называют. Да, мы не гатуем яго падчас цэлага года, а калі прыходзіць каляды, Новы год, да, мы пра яго згадваем, пра яго існаванне, варым яйчкі, набываем гуркі, да, і все это кішонае. Да. Горошек. Ага, так вось, ён так сам называется. Горошек. Да. Ох, ну что, ходим обедать. Стравы стравамі, але трэба ж яшчэ нешта паглядзець. Так. Новы год. І тут раптам у твітары тренд духоўная ежа. Ён такі супрацьлеглы. Вось калядны камінаут піша нам дзед Барадзед. Не люблю гэтую лухту. І што за лухта тут? Home Alone. Адзін дома с Макалеем Калкіным. Класіка. Ну, слухай, а чалавек можа яе не любіць? Каляднага настрою. Чалавек можа гэта не любіць? Можа. Окей. Як жа не любіць? Не глядзі. Як жа злавіць вайб-то калядны, калі ты не паглядзіш адзін дома? Напісаў гэты чалавек? Не напісаў. Але далей яшчэ прыйшоў адзін чалавек, які напісаў, што не любіць Love Actually, то бок любоў насамрэч, да. Не люблю гэтую лухту, піша, да? Я таксама вось не люблю. Не любіш, да? Ну, я не ведаю. Все пераглядаюць гэтыя фільмы ў Новы год, каб стварыць сабе калядны настрой. А я пераглядаю нейкі іншы фільм. А што б ты вот пераглядзеў? Гэта чарадзеі з... Не. Гарріго Поттера. Вот у гэтым годзе пераглядзеў усе часткі па-польску. Неблага. Зараз пагаворым і пра яго. А што здарылася? Але не па-польску, не па-польску, Алексей, а па-беларуску здарыўся калядны цуд. Доўгі час выдаўцы беларускія не маглі дамагчыся ад Джоан Роулінг дазволу на працяг перакладаў і выданню Гаррі Поттера па-беларуску. Так. І вось гэта здарылася пад каляды. Джоан Роулінг дазволіла друкаваць 4-ю частку, бо 3 паспелі надрукаваць, далей пачалася вайна. Четвертую частку. Вось, 4-ю частку. А чаму так па частках, а не адразу усе, так бы мовіць? Трэба было адразу усе. 8 кніг. Ну, трэба было адразу усе, тады б не было пытанняў гэтых з дазволамі аўтарскімі правамі. Безумоўна, згодны з табой. І вось тут, ну, ведаеш, пачаліся ізноў пытаннячкі. Таму што 4-я частка у вось гэтым класічным беларускім перакладзе і адзіным, відаць, на дадзены момант будзе называцца Гаррі Поттер і келіх агню. Келіх агню. Келіх. То бок мы памятаем па-руску і кубак агня, па-англійску goblet of fire. Слова goblet, дарэчы, мне здаецца, оно таксама... Па-польску пухар огню. Пухар огню. Ну, слова goblet, яно не тое, каб вельмі... Распаўсюджанае, як мне здаецца, да? І гоблін агню. Ну, і пытанне, яны як бы ўзніклі самі сабой. Вось, напрыклад, Нота Лё сфармулявала пытанне адным словом. Келіх. Чаму келіх? Келіх гэта нешта, што мы ўздымаем у бары. Келіх віна, келіх віскі. Куфаль піва, келіх віскі. Бакал, типа, да? Куфаль гэта вот такі піўны. Так. Шклянка, стакан. А як назваць? Кубак? Ну, кубак. Кубак кавы, гарбаты. Ну, на футбольным турніры то што атрымліваеш, калі пераможаш? Келіх. Келіх?
я атрымліваю кубак, хотя я кого подманываю, Я уже так само не ничего перемагаю давно не на отрымливал на футбольном турнире. Да, значит, келих не спадаваўся. Хитро спытаем у экспертаў. выделаны шпагат села беларуская Википедия. Феноменально. Гарри Поттер и кубок огню, так называется артикул. Гарри Поттер и келих огню, так называется книга у самім артыкуле. Быццам бы нехта, ведаеш, папраўляў, але змяніўся. Не до конца. Да, спыніўся у працэсе. Гэта же карыстальнік, скарнік бай, гэта, дарэчы, беларускі слоўнік, мне здаецца, скарнік такі ёсць, да? Вось, дарэчы, экспертнае меркаванне. Да, вось, ён робіць апытанку. Так што, ребята, Гарри Поттер і келих, бакал, фужер ці чарка агню. Чарка агню. Да, ну, перамагае келих, але у меня адразу пытанне, так, а дзе варыянт кубак? Да ён бы перамог, безумоўна, мне здаецца. Ён бы перамог просто по інерцыі, таму што вот мы такія. Вот мы привыкли кубок огня, да, у нас не было ж... Может быть, ведаеш, як Гарри бы Поттера было дарэчней, может быть, такая чара агню. Як такая... Чара і шквара агню. Да? Пачынаецца портал. Да, вось гэтая апытанка, яна адкрыла просто портал у каламбурашную, чарка і шкварка з агню, піша нам і гікёрс. З пылу з жару, і так бы мовіць. Чара і шквара. А вось мы глядзім, што нам піша Руді Гейм, Гарри Поттер і чарка вогненнай. І гэта той самы Дэніел Рэдкліф у кінотэатры. Знакаміты мімас. Так. Далее глядзі, што ў нас, чым мы скончым, відаць, гэтую тэму чаркай на пасашок. Гарри Поттер і чарка на пасашок. І каню ў храпу. Вось, ну, окей. Вялікая тэма, міма якой таксама вельмі цяжка прайсці, немагчыма прайсці, гэта, конечно, блакіроўка Ютуба. Яна вось ужо ўзнікала, вось памятаецца мне ў гэтым годзе. Як піша нам Руді Гейм, на балотах, там, што, канчаткова паламалі Ютуб, да? Ну, заблакавалі. Да, на гэтым тыдні ў Расіі Ютуб трафік зрабіў вот так. Пасля вядомага выпаду улада бумагі ў бок Ну, гэта цікава, Пуціна. таму што у нас, канешне, ёсць такі рэплай. Вандербойда піша нам вось два загалоўкі, сполучая разом. Ага. Первый заголовок. Песков сказал, что Путин посмотрит ролики Влада Бумаги после вопроса. Там был такой вопрос. Поважанный Путин, ну навошта вы блокуете YouTube? Наш Путин, наш YouTube, да, вот это вот все. І іншы заголовок з 23 снежня YouTube заблакаваны ў Расіі, канчаткова трафік відэахостынга абнуліўся. То бок Путин, каб не глядзець ролики Влада Бумаги, просто его заблокавал. Взял, сказал, все, блокуем. И теперь такие, я поглядел, але у меня не открывается, что-то не открывается. Вось, добро пожаловать. Всем гэтым блогерам? VPN. А слухай, пакуль што яны, дарэчы, кажуць, што трафік у іх не упал, там храбряцца, кацы всякие розныя, кажуць, все нормально у нас. VPN, сила, працягваюць глядзець там і гэтак далей. Значыць, як абмяркоўваць гэту тэму ў Твиттары. Джипсенкоў злараднічае. Хто б сумняваўся? Піша нам так. Як там справы у «Не буду рабіць свой YouTube-канал по-беларуску, каб не губляць аўдыторыю з Расіі». Як бы хоба, аўдыторыя з Расіі сама сабой не згубілася. Так жа, як і ў тых, хто пераклаў свае каналы на беларускую. Лол, піша нам Джипсенкоў, маўляў, які быў выбар правільны. Выбірайце сваю мову беларускую, арыентуйцеся на беларускую аўдыторыю, а не на нейкую не такую шматлікую беларускую аўдыторыю ўсё ж такі, але якасную. З Расіі, да. Насамрэч, піша Ягор, пярэчыць Джипсенкоў. У іх пазіцыя, я не буду рабіць свой YouTube-канал па-беларуску, каб не губляць аўдыторыю беларусаў і украінцаў. І гэта мае сэнс. А я думаю, што яшчэ не мае сэнс. Украінцы вельмі добра разумеюць беларускую мову, колькі прыкладаў. Малдаванаў, казахаў. У мяне заўжды размаўляю з украінцамі па-беларуску, яны са мной па-украінску, і все у нас вельмі добра. Але Джипсенкоў, конечно, быў бы не Джипсенкоў, калі б тут не з'язвіў. Ну.
піша, тады ёсць сэнс ісці ў ВК-відэа. ВК-відэа не так просто прыйсці. Вось што я скажу Джипсенкова, там, здаецца, прэмадэрацыя, ці это на Рутюбе там прэмадэрацыя, ты не можаш просто так взять і стварыць свой канал, заліваць відасы. Я таксама не ведаю. Карацей, не пойдзем мы... Не пойдзем мы ў ВК-відэа, не пойдзем на Рутюб. Дзякуй за прапанову. Але прабачце. Ёсць платформа Беларусь Tomorrow. Старшыня Палескага краю піша так. У тыктоку ўжо бачыў, як маскальскія блогеры захапляюцца свабодай у інтэрнэце ў Беларусі і размаўляюць пра пераезд у Беларусь. Но толькі это нам яшчэ не хапала. Слухай, але у прынцыпе гэта працуе, гэта так і мусіць працаваць. У России там пагаршаецца і ўвесь час кожны раз пэўная колькасць людзей, да, такая у Беларусі пагаршаецца, мы такія, да, яшчэ мы далі. І дзіўна, што вось гэта людзі, якія з России праз вось гэта нейкія незручныя абставіны, да, яны ж не разумеюць першапрычыну, да? А что-то здарылася, ну трэба, значит, поехать в Беларусь. То, что в Беларусі, в принципе, все тое самае, только пакуль YouTube не заблокаван, да? Ну, гэта пакуль. Про гэта яны даведаюцца пазней, і окажется, ой, а что ізноў здарылася, да? А куды ж нам цяпер ехаць? Ну, поедусь до нас, атрымліваецца. Ну, под конец программы ўжо мусіць быць нейкія тэмкі такія паізічу. Міхалкі, як у Польшчы называецца. Вось твіт. Антропологи рэканструявалі твар чалавека, які жыў каля Чырвонае сяла, Ваўкавыскі раён Гродзенскай вобласці. Жыў гэты чалавек такие-то жыў і не тужыў. Не думаў ні пра блакіроўкі Ютуба. Я не пра санкцыі. Не кажу вам, чый гэта твіт, таму што направду у мяне такое адчуванне, што гэта просто скрадзена з тэлеграм-канала Еўрарады. І ты не скажаш, хто это зрабіў? Да, таму што слово вельмі падобнае. А пакажам мы вам гэтага рэканструяванага чалавека. Ну, давайте. Да, выглядае ён вось так. Сур'ёзна выглядае. Жыў, колькі тысяч гадоў таму жыў? 4000. А ўжо такі бачны боль беларусаў. Скроні. Бачны боль просто. Ён, конечно, нейкі такі жыцця ў дыктатуры. Крыху балканскі, але адразу ж пазналі ў гэтым чалавеку. Каго? Падобны да спадара Павла Шурмея. Да дядьки, які камандуе палком Каліновска. Давайте паглядзім, ну-ка. Давай. Ну, у прынцыпе, ёсць нешта падобнае, але гэта, конечно, так сказаць, што людзі з бародамі падобныя адно на аднаго, з сівымі, да? Так можа ён, я ж думаю, людзі ж там да нас прыйшлі адкуль? Адкуль? Ну, з захаду там, гэтыя плямёны. Я думаю, ты зараз скажаш, з усходу, з Масквы до нас прыйшлі людзі. Гэтыя славянскія менавіта. Не, ну, конечно, да. Адтуль все гэта і шло. 4000 гадоў таму. Тут ты маеш на увазе, што балты. Балты, жылі, не тужылі. А вось такія вось, як гэты рэканструяваны таварыш, яны іх і выціснулі адсюль, да? Ну, і трапнае назіранне ад Сярожына збожжа. Мало хто ведае, але першыя барбершопы з'явіліся ў Беларусі 4000 гадоў таму. Сябры і... Не, ну а як вы хотели... Ну давайте яшчэ паглядзім на гэтага чалавека. Ну реально, як з барбершопа... З барадой я не спрачаюсь, як з барбершопа. Але вось гэтая грыўка ў яго, ну так сабе, да, по-моему. А вось глядзі, вісочки выстрижаны. Добра, ну, скроні добра. А вось грыўка, ну такая крывавастенькая. І апрануўся, мне здаецца, недзе ў даволі сучасныя бренды. Да. Беларусы, сябры, заўжды былі стылёвыя, модныя, апранутыя па апошняй модзе і прыбраныя, пастрыжаныя, паголеныя, як мае быць. Нават 4000 гадоў таму. Ну і што, апошні? Так. Лепшы твіт, найлепшы твіт гэтага года атрымліваецца, і найлепшы твіт гэтай праграмы, безумоўна. Але мы, канешне, пастарались, каб гэта быў найлепшы твіт года. Сябры. Захар Касых, Аравак, піша нам. Вынікі года, ітогі года. Татальна кінуў піць і курыць. Браво. Пачаў рэгулярна займацца спортам. Браво. Пазбавіўся ад дэпрэсіі і суіцыдальных думак. Навучыўся планаваць.
Так. вучу англійскую Малайчына. мінімум 2 разы на тыдзень. Пачаў больш зарабляць, зразумеў, што значыць быць шчаслівым, з'явіўся рэжым. Дня? Спадзяюся, дня, потому что не, конечно, у нас на слово рэжым такія асацыяцыі, Адразу. что это перакрэслівае адразу все. Але спадзяюся, что гаворка про рэжым дня. Сябры, ну давайте проживем наступны год так, Вось як і Захар Касых. як Захар гэты Касых. год. Вось каб мы могли похвалиться вось гэтымі дасягненнямі. Ну хто не курыў, той не похвалится, конечно. Ну хто не піў, той не похвалится. Але так, ну вот агульна, да. Спорт, мінус дэпрэсія, планаванне, Ну так, і англійская мова, наступствы адмовы ад гэтых заробкі, кепскіх звычак. зразумеў, што значыць быць шчаслівым, рэжым дня, добры сон і гэтак далее. Галоўнае, ведаеш што? Галоўнае тут не хлусіць. Вот на что ты зноў намекаешь, что вот Захар Касых Занадта ўсё прыгожа. занадто все яго добра, да? Ну Я давай не зайздрошчу, конечно. давай гэты час але цудаў, цудоўны, калядны крытычная час. мысль не прымушае мяне нейкія высновы рабіць. Все ж таки поверим, что у кого-небудзь вось шчыра, Усё атрымаецца. шчыра, можа быць, вось усё добра. І спадзяюся, што гэта вы. Сябры, гэта быў апошні ў 2024 годзе выпуск Чык-чырыка. Чык-чырыка, Вау. бла-бла-шоу, якім Алексей І Сапрыкін Павел Свердлоў. распавядаюць вам пра галоўныя падзеі і сэнсы тыдня, месяца, года, жыцця. Словамі твітарскіх, самых крытычных, самых дзёрзкіх і самых мудрых людзей у гэтым сусвеце. Да сустрэчы ў 2025. З Новым годам, сябры!